Раз, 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 раз. Ну, спадзяюся, што мяне чуваць нормально. Ну-ка. Ну, напэўна, нормально. Так, секунду. Эрис, твес. Ой. Так, зараз мы кое-куды кое-што закінем. Так. Угу. Так. Угу. Так, ну думаю, что починать уже можно. Зараз одну реч зробимо. Так. Чатик. Все. Нормас. Ну что, сегодня мы протягиваем наши читаночки. Угу. Бягучая глава завецца крыху ахвярнасці. Можем яшчэ крыху вось так вот зрабіць, каб пагучней было. Русалка напалову высунулася з вады і раптам рэзка заляпала рукамі па паверхні. Геральт падумаў, што грудзі ў яе прыгожыя, нават дасканалыя. Уражанне псаваў толькі колер. Смочкі былі цёмна-зялёныя, а арэолы вакол іх не нашмат святлейшыя. Умела падладзіўшыся да чарговай хвалі, русалка павабна выгнулася, страсянула мокрымі валасамі колеру аквамарыну і меладычна заспявала. Ну што, прынц перагнуўся праз борт кога. Што яна гаворыць? Яна адмаўляе, сказаў Геральт, кажа, што не хоча. Ты растлумачыў, што я яе кахаю, што жыцця свайго не уяўляю без яе, што хачу з ёй ажаніцца, што толькі яна і ніхто іншы. Растлумачыў. І што? І нічога. Растлумач яшчэ раз. Вядзьмар дакрануўся пальцамі да вуснаў, і з яго грудзей вырвалася дрыготкая рулада. З цяжкасцю падбіраючы словы і мелодыі, ён пачаў перакладаць прызнанні прынца. Русалка, што цяпер ляжала ў вадзе на спіне, перабіла яго. «Не тлумач, не мучся», – заспявала яна. «Я зразумела. Калі ён гаворыць, што мяне кахае, у яго заўсёды такая дурная морда. А што-небудзь уцямнае сказаў? Не асабліва». Шкада, русалка забоўталася ў вадзе, дала нырца, моцна выгінаючы хвост і ўспеньваючы мора звужаным плаўніком, падобным да плаўніка султанкі. «Ну, што яна сказала?» – дапытваўся прынц. «Што шкада?» «Чаго шкада? Што значыць шкада?» «Мне здаецца, гэта была адмова». «Мне не адмаўляюць», – зароў прынц, не прызнаючы відавочнага факта. «Пане», – прабурчаў капітан Кога, падыходзячы да іх, «у нас сеткі на пагатове, закінем, і ваша будзе». «Я б не раіў», – ціха сказаў Геральт, «яна не адна. Пад вадой яшчэ ёсць, а ў глыбіні пад намі можа аказацца нават кракен». Капітан задрыжаў, збялеў і абедзвюма рукамі бяздумна схапіў сябе за зад. «Кракен?» «Кракен», – пацвердзіў вядзьмар, «не рае жартаваць з закідваннем сетак. Ёй дастаткова крыкнуць, і ад гэтага карыта застанецца пара дошак на хвалях, а нас патопяць, як кацянят. Ну і ты б вызначыўся, Аглафал, ты з ёй жаніцца хочаш ці злавіць сеткай і трымаць у бочцы?» «Я яе кахаю», – цвёрда сказаў Аглафал, «і хачу, каб яна зрабілася маёй жонкай, але каб шлюб адбыўся, у яе мусяць быць ногі, а не рыбін хвост. І гэта магчыма, бо я за 2 фунты цудоўнага жэмчугу купіў магічны эліксір. Поўная гарантыя. Выпі і адразу ножкі вырастуць. Толькі трошкі памучыцца, 3 дні, не больш. Пакліч яе, вядзьмару, і скажы ўсё гэта яшчэ раз».
Я ўжо 2 разы гаварыў, і яна адказала: «Не, ні за што». Але дадала, што ведае марскую чарадзейку, Фукусію, гатовую закляццем ператварыць твае ногі ў зграбны хвост. Бязбольна. Яна шалела? Мне і рыбін хвост? Ды ні за што. Кліча яе сюды, Геральт. Вядзьмар моцна перагнуўся праз борт. У цені кога зялёная вада здавалася густой, нібы жыле. Клікаць нікога не трэба было. Русалка знянацку ўзляцела над хвалямі ў струмені вады. А праз імгненне ўвогуле стала на хвост, зноў нырнула, а выплыўшы легла на спіну, абсалютна не хаваючы ўсёй сваёй прыгажосці. Геральт пракаўтнуў сліну. «Гэй, вы!» — заспявала русалка. «Доўга яшчэ? У мяне скура ад сонца трэскаецца». Белавалосы спытаў, ці згодны ён. «Нязгодны!» — праспяваў вядзьмар у адказ. «Зразумей, Шээнас, у яго не можа быць хваста, ён не можа жыць пад вадою. Ты здольная дыхаць паветрам, а ён пад вадою задыхнецца». Я ведала, тоненька закрычала русалка, ведала, адгаворкі, дурныя наіўныя адгаворкі, ахвярнасці не накаліва. Хто кахае, той ахвярны. Я дзеля яго сабою ахвяравала. Кожны дзень на скалы вылазіла, луску на азадку сцёрла, плаўнік абтрапала, прастудзілася праз яго. А ён дзеля мяне не хоча ахвяраваць 2 агіднымі крывулямі. Кахаць гэта не толькі браць, адмаўляцца таксама трэба ўмець, аддаваць. Скажы яму. «Шээнас!» — закрычаў Геральт. «Ты не разумееш? Ён не можа жыць у вадзе. Не хачу слухаць дурныя апраўданні. Я таксама люблю яго і хачу ад яго малькоў. Але як? У яго ж малокаў няма. Куды мне яму ікру класці? У шапку?» «Што яна кажа?» — усклікнуў прынц. «Геральт, я цябе сюды прывёз не для таго, каб ты тут з ёй дыскутаваў. Ты...» Яна стаіць на сваім і злуецца. «Цягніце сеткі!» — зароў аглафал. «Месяц у басейне пасядзіць. А тады... А можа, вам яшчэ гэтага?» — зароў у адказ капітан, жэстам удакладняючы, чаго менавіта. «Пад намі можа кракен сядзець. Вы, пане, кракена калі-небудзь бачылі? То сігайце сабе ў ваду, воля ваша, грабастасці русалку рукамі. Я лезці не буду, я з гэтага кога жыву. Ты з маёй ласкі жывеш, шэльма, цягні сеткі, а то загадаю цябе павесіць. Сабаку ў сраку пацалуйце, на гэтым когу гаспадар я». «А ну, ціха абодва!» — раззлавана прыкрыкнуў Геральт. «Яна нешта гаворыць. Гэта рэдкі дыялект, мне засяродзіцца трэба». «Хопіць з мяне!» — меладычна закрычала Шээнас. Я прагаладалася. Карацей, белавалосы. Хай ён вырашае, неадкладна вырашае. Адно яму перадай, я больш не буду трываць кпіны і круціць з тым, хто выглядае як марская зорка з 4 лапамі. Перадай, што для ўцех, якія ён мне на скалах прапануе, у мяне сяброўкі ёсць, нашмат больш умелыя. І што ўсё гэта дзіцячыя забаўкі, добрыя хіба што для малечы перад зменай лускі. Я нармальная здаровая русалка. Шээнас. Не перабівай, гэта яшчэ не ўсё. Я нармальная, здаровая, саспела для нерасту. І калі ён мяне кахае, у яго мусіць быць хвост, плаўнік і астатняе, як у нармальнага трытона. А калі не, то знаць яго не хачу. Геральт перакладаў хутка, стараючыся не звальвацца ў вульгарнасць. Атрымалася не вельмі. Прынц пачырванеў і брудна вылаяўся. «Шлюндра бессаромная!» — зароў ён. «Скумбрыя бяздушная, хай сабе селядца шукае». Што ён сказаў? Зацікаўленая Шээнас падплыла бліжэй. Што не хоча хвост. Тады перадай яму, каб ён высах. Што яна сказала? Яна сказала, пераклаў вядзьмар, каб ты утапіўся. Хе-хе. Эх, шкада. Так, 3 адзнакі падабаецца, а у чаце пуста. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, як не сорамна. Эх, шкада, сказаў казялец, што я з вамі не паплыў, але нічога не паробіш, на моры я рыгаю так, аж гаварыць не хочацца. А ведаеш, я ніколі ў жыцці не размаўляў з русалкай. Шкада, каб мяне халера. Вітаю. Зноў файная гарачая дров. Дзякуй за камент. Ну так, ёсць у мяне адзін пастаўнік дроў. Ведаючы цябе, сказаў Геральт, прытарочваючы уюкі да сядла, гарантую, што баладу ты напішаш і так. Ну а то,
Першыя строфы ўжо ёсць. У маёй баладзе русалка ахвяруе сабой дзеля прынца, прамяняе рыбін хвост на прыгожыя ножкі, але заплаціць за гэта стратай голасу. Прынц ёй здрадзіць, кіне, і тады яна памрэ ад смутку і пратворыцца ў марскую пену, калі першыя сонечныя промні. Хто паверыць у такую лухту? Няважна, фыркнуў Казялец. Балады пішуцца не для таго, каб ім верылі, а для таго, каб яны хвалявалі душы. Ай, што з табой гаварыць? Ты на гэтым знаешся, як свіння на перцы. Лепей скажы, колькі табе Аглафал заплаціў? Ніколькі. Ён сказаў, што я не справіўся з пастаўленай задачай, што ён чакаў іншага і што плаціць за вынік, а не за добрыя намеры. Казялец паківаў, зняў капялюшак і вельмі жаласна зірнуў на вядзьмара. То бок грошай у нас па-ранейшаму няма. Падобна да таго, вочы Казяльца зрабіліся зусім шчанячымі. Гэта ўсё праз мяне, уздыхнуў ён. Я ва ўсім вінаваты. Геральт, ты на мяне злуешся? Не, вядзьмар не злаваўся, абсалютна. У тым, што з імі здарылася, быў вінаваты Казялец, але гэта без сумневу, бо менавіта Казялец настаяў, каб яны паехалі на свята ў 4 клёны. Удзел у святах, даказваў Турбадур, задавальняе глыбокія натуральныя чалавечыя патрэбы. Час ад часу, сцвярджаў паэт, людзям неабходна сустрэцца з іншымі людзьмі там, дзе можна паспяваць і пасмяяцца, ад пуза наесціся кілбасак і варэнікаў, выпіць піва і памацаць падчас танцу потныя дзявочыя выпукласці. І калі б кожны чалавек гэтыя патрэбы задавальняў у адзіночку нерэгулярна і неарганізавана, усчаўся б нечуваны кавардак. Таму людзі і прыдумалі святы і забавы. А калі існуюць святы і забавы, на іх трэба хадзіць. Геральт не ўпіраўся, хоць у спісе яго глыбокіх натуральных патрэб святкаванне знаходзілася бліжэй да нізу. Але ён згадзіўся паехаць з Казяльцом, бо разлічваў, што на такім зборышчы ніхто падкіне яму звестак, дзе і як можна падзарабіць. Яго даўно ніхто не наймаў, і вядзьмарскі грашовы запас сціснуўся да трывожных памераў. Не крыўдзіўся ён на Казяльца і за сутычку з ляснічымі. Урэшце, у гэтым была і яго віна, мог жа ўмяшацца і стрымаць Турбадура. А ён гэтага не зрабіў, бо і сам ненавідзеў сумна вядомых стражнікаў пушчы, званых ляснічымі, групоўкі добраахвотнікаў, што вынішчала нелюдзяў. Сам кіпеў ад злосці, чуючы іх выхваляванні пра нашпігаваных стрэламі, зарэзаных ці павешаных эльфаў, пушчавікоў і самадзіваў. А Казялец, які, вандруючы з вядзьмаром, упэўніўся ў сваёй беспакаранасці, гэтым разам перабрахаў самога сябе. Стражнікі пушчы спачатку не рэагавалі на яго кпіны, падколкі і гнюсныя дапушчэнні, якія выклікалі аглушальны рогат у мужыкоў, што назіралі за цыркам. Але калі Казялец праспяваў напісаны на скорую руку брыдкі і абразлівы куплет, які заканчваўся словамі «Хочаш быць нікім, не бздзі, у ляснічыя ідзі», ушчаліся гарканіна і усеагульная бязлітасная бойка. Павець, што служыла для танцаў, згарэла. Канец усяму паклала дружына графа Будзібога, памянусцы Лісун, да чыіх уладанняў адносіліся 4 клёны. На ляснічых Геральда і Казяльца навесілі агульную адказнасць за ўсю шкоду і ўсе правіннасці, у тым ліку за спакушэнне малалетняй рудавалосай нямой, якую пасля ўсяго гэтага вэрхалу знайшлі ў кустах за гумном, пачырванелую, з дурной усмешкай на вуснах і з андаракам, задзертым аж пад пахі. Ну-ка, хуценька, што такое андарак? На шчасце, граф Лысун ведаў Казяльца, таму яны адвязаліся штрафам, на які пайшлі ўсе іх грошы. Да таго ж ім давялося уцякаць з 4 клёнаў, высалапіўшы язык, бо прагнаныя з вёскі ляснічыя гразіліся адпомсціць, а ў навакольных лясах цэлы іх атрад, штук 40 мужыкоў, акурат паляваў на багінак. Ці багінак, я не ведаю, дзе тут націск. У Геральта не было ніякага жадання злавіць стралу ляснічых. Гэтыя стрэлы мелі зазубраныя, як гарпун, наканечнікі і жахліва калечылі. Давялося адмовіцца ад першапачатковага плана, які прадугледжваў падарожжа па
прылеглых да пушчы вёсках, дзе вядзьмар разлічваў на такую-сякую працу. Замест гэтага яны паехалі на мора, у Брэмерфорд. На жаль, апроч любоўнай прыгоды князя Аглафала і русалкі Шээнес, прыгоды, у якой было няшмат шансаў на поспех, вядзьмар сабе работы не знайшоў. Яны ўжо праелі залаты пярсцёнак пячатку Геральда і брошку з александрытам, якую трубадуру некалі падарыла на памяць адна з яго шматлікіх нявест. Было цяжка, але не, вядзьмар не злаваўся на казяльца. «Не, казялец», — сказаў ён, — «я на цябе не злуюся». Казялец не паверыў. Гэта няўмольна вынікала з таго, што ён прамаўчаў, а маўчаў казялец рэдка. Бард паляпаў каня па шыі і невядома які раз пачаў капацца ва ўюках. Геральт ведаў, таго, што можна абярнуць у грошы, там не знойдзеш. Пах ежы, які разам з ветрыкам прыляцеў ад карчмы паблізу, рабіўся невыносным. Ой, давайте я музыку змяню. Гэта таксама не хачу. Вось, ведаю, што. Так, нешта згубіўся. Казялец не паверыў. Гэта няўмольна вынікала з таго, што ён прамаўчаў. А маўчаў казялец рэдка. Бард паляпаў каня па шыі і невядома які раз пачаў капацца ва ўюках. Геральт ведаў таго, што можна абярнуць у грошы, там не знойдзеш. Пах ежы, які разам з ветрыгам прыляцеў ад карчмы паблізу, рабіўся невыносным. «Майстру!» — пачуўся крык. «Гэй, майстру!» «Слухаю», — Геральт павярнуў галаву. Побач спынілася двухколка, запрэжаная парай анаграў. З яе выкаціўся мажны пузаты мужчына ў лямцавых ботах і цяжкім футры з воўчых скур. «Ну гэта», — збянтэжыўся пузаты, падыходзячы бліжэй. «Я, пані, не пра вас, я пра майстра казяльца». «Гэта я», — горда выпрастаўся паэт і паправіў капялюшак з чапяліным пяром. «Чаго трэба, добры чалавечы?» «З усёй павагай», — сказаў пузан. «Я купец Телеры Дроухард, старшыня тутэйшай гільдыі, гандлюю спецыямі. Сын мой Гаспар акурат заручыўся з Даліяй, дачкою Мэствіна, каторай капітан Кова». «О», — сказаў казялец, захоўваючы ўзнёслую сур'ёзнасць, «віншую і зычу шчасця маладой пары, але чым тут магу дапамагчы я? Вы наконт права першай ночы прыйшлі, дык у гэтым ніколі не адмаўляю». «Чаго? А не таго. Значыцца, бяседа і заручальная вячэра сёння будзе. Жонка моя, як пачула, што вы, майстру, у Брэмерфорд завіталі, дык на вушы мне і прысела. Ну, баба ж, чуеш, кажа Телеры, ужо мы ўсім пакажам, што не мы хамуйлы нейкія, як яны, а культурай і мастацтвам цікавімся. І бяседа ў нас высокадухоўная, а не каб нахлыстацца і абрыгацца. Я ёй, дурной бабе, гавару, мы ж, маўляў, аднаго барда ўжо пазвалі. Не хопіць ці што? А яна аднаго мала, тут жа такое ого-го. Маэстр казялец, гэта ж вой якая слава, а суседзям шпілька ў сраку. Можа, маэстра зробе нам такі гонар, га? Я б 25 талераў даў. Вядома, сімвалічна адно, каб мастацтва падтрымаць. Я, мабыць, не дачуў, павольна вымовіў казялец. Гэта мяне? Мяне просяць быць другім бардам? Дадаткам да нейкага іншага музыкі? Мяне? Я яшчэ не ўпаў так нізка, васпане, каб камусьці там акампаніраваць. Дроухард пачырванеў. «Выбачайце, майстру», — прамяўляў ён, «гэта ж не я, гэта ж жонка, прабачце, зрабіце гонар».
Казялец, ціха прашипеў Геральт, не задзірай нос. Нам патрэбныя гэтыя няшчасныя талеры. Не вучы мяне, зароў паэт. Гэта я нос задзіраю, я? Зірніце на яго. А хто праз дзень выгадныя прапановы адхіляе? Хірыку ты забіваць не будзеш, бо яны выміраюць. Скарпіённіка, бо бясшкодны, начніцу, бо міленькая, адцмока, бо статуты не дазваляюць. А я, падумайце, толькі таксама сябе паважаю. У мяне таксама статут ё. Казялец, калі ласка, зрабі гэта для мяне. Крыху ахвярнасці, дружа, нічога больш. Абяцаю, наступным разам я не буду перабіраць, калі нешта трапіцца. Казялец, прашу цябе. Трубадур утарупіўся ў зямлю і паскроб падбароддзе, пакрытае мяккай светлай шчэццю. Разявіўшы рот, Дроўхард падсунуўся бліжэй. Маэстра, зрабіце гонар. Жонка мне не даруе, што я вас не ўгаварыў. Ну, хай будзе 30. 35, цвёрда сказаў Казялец. Геральт усміхнуўся і з надзеяй уцягнуў носам пах ежы, што ляцеў ад карчмы. Згода, маэстра, згода, хутка сказаў Телеры Дроўхард. Так хутка, што стала ясна, ён даў бы і 40, калі б спатрэбілася. А цяперакое? А цяперака, калі воля ваша будзе абтрэсціся ды адпачыць, то мой дом ваш дом. І вы, пане, як пана клічуць? Геральт з Рыві, і вас, пане, вядома, запрашаю. З'ясцё чаго вып'еце? З вялікай прыемнасцю, сказаў Казялец. Паказвайце дарогу, мілы пане Дроўхард. Паміж намі, хто той другі бард? Шляхетная панна Эйсі Давін. Геральт яшчэ раз працёр рукавом срэбныя шыпы на курцы і спражку на поясе, прычесаў пальцамі перавязаныя чыстай стужкай валасы і пачысціў боты, пацёршы іх адзін аб адзін халявамі. Казялец. А? Бард прыкладзіў чапліна пяро на капялюшыку, паправіў і абцягнуў кунтуш. Яны забілі паўдня на тое, каб пачысціць вопратку і прывесці яе хоць бы ў падабенства парадку. Што, Геральт? Пастарайся паводзіцца так, каб нас прагналі пасля вячэры, а не перад. Здзекуешся, абурыўся Бард. Сам за манерамі сачы. Пайшлі. Чуеш, нехта спявае. Жанчына. Да цябе толькі цяпер дайшло. Гэта Эйсі Давін па мянусцы Вочка. Ты жанчыны Трубадура не бачыў, ці што? А, забыў, ты ж абмінаеш месцы, дзе квітнее мастацтва. Вочка – таленавітая паэтка і спявачка. З недахопамі, вядома, і наколькі я чую, нахабства сярод іх не апошні, бо спявае яна маю баладу. Пайду скажу ёй колькі слоўцаў, прычым такіх, што Вочка заплача. Казялец. Злітуйся, нас жа прагоняць. Не ўлазь, гэта справа прафесійная. Пайшлі. Казялец, што? Чаму Вочка? Убачыш. Бяседавалі на вялікім складзе, з якога выкацілі бочку з селядцамі і рыбіным тлушчам. Пах паспрабавалі забіць, развесіўшы дзе папала жмуткі амялы і верасу, упрыгожаныя каляровымі стужкамі. Забілі не ўвесь. Тут і там, як загадваў звычай, віселі звязкі часнаку, пакліканыя адпужваць вампіру. Сталы і лавы, прысунутыя да сцен, накрылі белым палатном. У куце згламездалі вялікі ачаг і жароўню. Было людна, але не шумна. Чалавек 50 гасцей самых розных саслоўяў і заняткаў, прышчавы жаніх і кірпаносая нявеста, што не адрывала ад яго позірку, моўчкі засяроджана слухалі звонкую меладычную баладу, якую, седзячы на узвычэнні за лютняй на калене, спявала дзяўчына ў сціплай блакітнай сукенцы. Спявачка не выглядала старэйшая за 18, была вельмі худая і мела доўгія густыя валасы колеру цёмнага золата. Калі зайшлі Геральт з Казяльцом, яна акурат скончыла спяваць і падзякавала за гучныя плясканні, кіўнуўшы галавой і страсянуўшы валасамі. «Вітаю, майстру, вітаю!» Па-святочнаму апрануты Дроўхард радасна падскочыў да іх і пацягнуў на сярэдзіну склада. «І вас вітаю, пане Геральд! Гонар мне які! Так, дазвольце, пачцівыя пані панове, вось і госць наш ганаровы, што гонар нам зрабіў і уганараваў нас. Майстр Казялец, слынны
Майстер Казялец, слынны спявак і вершаплё паэт, я хацеў сказаць, вялікім гонарам нас уганараваў. Ганарымся гонарам. Выкрыкі і воплескі раздаліся ў самы час, бо падавалася, што Дроўхард вось-вось заганарыцца да смяротнай ікаўкі. Пачырванеўшы ад задавальнення, Казялец састроіў узнеслую морду. Нядбайна пакланіўся і памахаў дзяўчатам, што пад наглядам старэйшых матрон сядзелі на доўгай лаве, рыхтык куры на жэрцы. Сядзелі роўненька, быццам прыклееныя да лавы сталярным клеем ці іншым дзейсным сродкам. Усе да адной прыадкрылі рот і паклалі рукі на сутаргава зведзеныя калені. А цяперака, закрычаў Дроўхард, наваліцеся на піва, кумочкі, і на ежу тоже. Просім, чым хата? Дзяўчына ў блакітнай сукенцы праціснулася праз натоўп, што хваляй марской накаціўся на застаўленыя пачастункам сталы. «Прывітанне, Казялец», — сказала яна. Параўнанне вачэй з зоркамі Геральт лічыў банальным і непраўдападобным, асабліва з таго часу, як пачаў падарожнічаць з Казяльцом. Трубадур быў схільны раскідвацца гэтым кампліментам налева і направа, часцей за ўсё неабгрунтавана. Але ў выпадку Эсі Давін нават нехта настолькі няўспрымальны да паэзіі, як вядзьмар, мусіў прызнаць, што яе мянушка вельмі трапная. На мілым і сімпатычным, але нічым не асаблівым твары блішчала вялізнае прыгожае зіхоткае цёмна-блакітнае вока, ад якога немагчыма было адарваць позірк. Другое вока Эсі Давін часцей за ўсё закрывала пасма залацістых валасоў, што падала на шчаку. Гэтую пасму Эсі раз-пораз адкідвала, страсянуўшы галавой альбо падзьмуўшы, і тады рабілася ясна, што другое вока вочка нічым не саступае першаму. Што, ніхто нічога не хоча пісаць у чат? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. «Здароў, вочка», — сказаў Казялец і скрывіўся. «Цудоўную баладу ты толькі што спявала. Твой рэпертуар значна палепшыўся. Я заўсёды паўтараў, што калі не ўмееш пісаць вершы, трэба браць чужыя. Шмат набрала?» «Некалькі», — без затрымкі адказала Эсі Давін і усміхнулася, дэманструючы белыя зубкі. 2 ці 3. Хацела больш, але не выйшла. Жудасная тарабаршчына, а мелодыі, хоць і непатрабавальныя ў сваёй прастаце, калі не сказаць прымітыўнасці, гэта не тое, чаго чакаюць мае слухачы. Можа, ты чаго новага напісаў, Казялец, бо я неяк не чула». «Не дзіўна», — уздыхнуў бард. «Свае балады я спяваю ў месцах, куды запрашаюць толькі здольных і знакамітых, а ты ў такіх не бываеш». Эсі злёгку пачырванела і здзьмула пасму з вока. «Гэта дакладна», — згадзілася яна. «Я ў бардэлях не бываю, мяне прыгнятае тамтэйшая атмасфера. А ты вымушаны спяваць у такіх месцах, мае спачуванні. Але што зробіш, калі няма таленту, публікай не раскідваюцца». Тут пачырванеў Казялец, прычым заўважна. Вочка весела засмяялася і раптам абхапіла яго шыю рукамі і пацалавала ў шчаку. Вядзьмар здзівіўся, але не надта. Усё ж каляжанка Казяльца мусіла быць больш-менш такая ж непрадказальная. «Казялец, стары ты шчыгол, сказала Эсі, усё яшчэ абдымаючы барда за шыю. «Я так радая зноў цябе бачыць, ды яшчэ і ў добрым здароўі і цвярозым розуме». «Эх, лялечка». Казялец схапіў дзяўчыну за талію, падняў і закруціў так, што зашмацела сукенка. «Якая ж ты цудоўная, усімі багамі клянуся, я даўно не чуў такіх удалых кпінаў. Сварышся ты яшчэ прыгажэй, чым спяваеш, а выглядаеш проста раскошна. Я цябе 100 разоў прасіла». Эсі здзьмухнула пасму і стрэльнула вочкам на Геральта. «Не называць мяне лялячкай, Казялец. А цяпер, здаецца, самы час, каб ты прадставіў мне свайго таварыша. Наколькі магу меркаваць, ён не належыць да нашага брацтва». «Хай нас багі бароняць ад такога», — засмяяўся Казялец. «У яго, лялечка, ні слыху, ні голасу, а зрыфмуе ён хіба што сабаку са сракай». Гэта прадстаўнік вядзьмарскай прафесіі, Геральт з Рывіі. «Геральт, падыдзі, пацалуй вочку ручку».
Вядзьмар наблізіўся, не вельмі добра разумеючы, што рабіць. Руку, а часам пярсцёнак было прынята цалаваць дамам, пачынаючы ад герцагіні, прычым укленчыўшы. А такі жэст у дачыненні да жанчын ніжэйшых саслоўяў тут на поўдні лічыўся нядвухсэнсоўна інтымным, і яго выкарыстоўвалі хутчэй блізкія адно аднаму людзі. Але вочка развеяла яго сумневы, з гатоўнасцю высока выцягнуўшы руку пальцамі ўніз. Ён нязграбна ўзяў гэтую руку і прыпячатаў пацалункам. Эйсі, усё яшчэ глядзячы на яго сваім прыгожым вокам, зачырванелася. «Геральт з Рывіі», — прамовіла яна, — «а нічога ў цябе знаёмствы, казялец». «Для мяне гонор», — замармытаў вядзьмар, усведамляючы, што ён цяпер красамоўны, як Дроўхард. «Пані...» «Дык чорту гэта!» — фыркнуў казялец. «Не бянтэж вочка сваім мыканнем пра гонар. Гонар Эсі, гэта Геральт, вось і пазнаёміліся. Ой, гэта Эсі, гэта Геральт, вось і пазнаёміліся. А цяпер да справы, лялечка. Яшчэ раз назавеш мяне лялечкай, атрымаеш у вуха. Да якой справы? Трэба дамовіцца, як спяваць будзем. Прапаную па чарзе, па некалькі балад, каб эфектна было. Вядома, спяваем свае балады. Добра, колькі Дроўхард табе плаціць? Не твой клопат. Хто пачне? Ты. Згода. Ой, вы паглядзіце, хто да нас завітаў. Яго высокасць прынц Аглафал. Вунь акурат заходзіць. Так, секунду. Ой, шмат, ой, шмат, ой, шмат. Ого-го, узрадаваўся казялец, як якасць публікі расце. Хаця, з іншага боку, на яго разлічваць не варта. Ён скнара, Геральт пацвердзіць. Тутэйшы прынц жахліва не любіць плаціць. Наймаць наймае, а заплатай горш. Я тое-сёе чула, пазіраючы на Геральта, Эсі адкінула са шчакі валасы. Пра гэта ў порце на прыстані казалі знакамітая Шээнас, так? Аглафал кароткім кіўком адказаў на нізкія паклоны двух шэрагаў гасцей пры дзвярах. Без затрымкі рушыў да Дроўхарда і пацягнуў яго ў кут, даўшы знак, што не хоча быць цэнтрам увагі і пашаноты. Цікавае слово «пашанота». Геральт з-пад цішка назіраў за імі. Размаўлялі яны ціха, але было відаць, што абодва ўсхваляваныя. Дроўхард раз-пораз выціраў лоб рукавом, круціў галавой і чухаў шыю, і задаваў пытанні, на якія замарочны і пануры прынц адказваў пацісканнем плячэй. «Высакародны прынц», — ціха сказала Эсі, падсоўваючыся да Геральта, выглядае разгубленым. Няўжо зноў справы сардэчныя, ранішняе непаразуменне з усім вядомай русалкай, так вядзьмару? Магчыма, Геральт крыва зірнуў на паэтку, бо яе пытанне здзівіла яго і чамусьці раззлавала. Ва ўсіх ёсць асабістыя праблемы, але не ўсе любяць, калі пра гэтыя праблемы спяваюць на кірмашах. Вочка крыху пабляднела, здзьмухнула пасму і з выклікам паглядзела на вядзьмара. «Гэтымі словамі ты хацеў мяне абразіць ці толькі ўразіць? Не тое, толькі папярэдзіць, што адказваць на наступныя пытанні наконт праблем Аглафала з русалкай я не адчуваю сябе ў праве». Зразумела, прыгожае вока Эсі Давін крыху звузілася. «Не буду ставіць цябе перад такой дылемай і не задам больш ніводнага пытання з тых, якія хацела задаць і якія, калі шчыра, лічыла проста запрашэннем да прыемнай размовы. Ну, значыць, размовы не будзе, і табе не трэба баяцца, што яе потым праспяваюць на кірмашы. Прыемна было пазнаёміцца». Эсі рэзка развярнулася і пайшла да сталоў, ля якіх яе радасна і з павагай прывіталі. Казялец пераступіў з нагі на нагу і са значэннем кашлянуў. «Не сказаў бы, што ты стараўся быць з ёю ветлівым. Няёмка атрымалася», — згадзіўся Геральт. «Я сапраўды яе абразіў, да яшчэ і без прычыны. Можа, пайсці і выбачыцца?» «Папусціся», — сказаў Бард і павучальна дадаў. «Не бывае другой магчымасці зрабіць першае ўражанне. Хадзем лепш піва вып'ем». Але піва яны выпіць не паспелі. Праз гаманлівы натоўп месцічаў да іх праціснуўся Дроўхард. «Пані Геральт», — сказаў ён, — «дазвольце, яго высокасць гаварыць з вамі хоча». «Ужо іду». «Геральт», — казялец схапіў яго за рукаў, — «не забудзь». «Пра што? Ты абяцаў згадзіцца на любое заданне, не перабіраючы, лаўлю на слове, як ты там сказаў, крыху ахвярнасці». «Добра, казялец, а чаму ты думаеш, што Аглафал нюхам чуе непрыемнасці? Памятай, Геральт». «Добра, казялец». І вядзьмар пайшоў за Дроўхардам у кут залы, далей ад гасцей.
Аглафал сядзеў за нізкім сталом побач з загарэлым мужчынам з кароткай чорнай барадою, убраным у рознакаляровы строй. Мужчыну Геральт бачыў упершыню. «Вось мы сустрэліся зноў, вядзьмару», — пачаў прынц. «Хоць яшчэ сёння ранкам я крычаў, што вочы б мае цябе не бачылі. Але другога вядзьмара ў мяне пад рукой няма, таму хай будзеш ты. Пазнаёмся з Зелестам, маім каморнікам і галоўным палоўлі жэмчугу. Расказвай, Зелест». «Сёння ранкам, ціха сказаў загарэлы тып, мы пайшлі на здабычу жэмчугу крыху далей за той абшар, дзе лавілі звычайна. Адна лодка паплыла на захад за мыс у кірунку іклоў цмока. Іклы цмока, уставіў Аглафал, гэта два вялікія вулканічныя рыфы на краі мыса, з нашага берага бачныя. Ды слухаюць усе ўважліва, таму і не пішуць, мабыць. Не ведаю. Тут неяк малавата гледачоў, слухачоў. Ага, пацвердзіў Зелест. Звычайна мы тудою не плаваем, бо віры там камяні ныраць небяспечна. Але ля ўзбярэжжа жэмчугу ўсё меней. Ну і пайшла туды адна лодка. 7 душ экіпажа, 2 весляры і 5 нырцоў. Сярод іх жанчына. Калі яны вечаровай парой не вярнуліся, мы ўстрывожыліся, хоць мора было спакойнае, нібы алеем залітае. Адправілі мы некалькі хуткіх скіфаў і неўзабаве знайшлі лодку, што дрейфавала па моры. У ёй нікога не было, абсалютна. Як чорт хвастом накрыў. Незразумела, што сталася. Але бойка там была, тое дакладна. Сляды засталіся. Якія? Вочы вядзьмара звузіліся, ды ўсю палубу крывёю запырскала. Дроўхард цыкнуў і з трывогай азірнуўся. Зелест сцішыў голас. Як я і сказаў, вымявіў ён, сціскаючы зубы. Лодку запырскала юшкай уздоўж і упоперак. Не іначай біліся там жудасна. Нешта гэтых людзей замардавала. Кажуць, марская пачвара. Дакладна, марская пачвара. «Не піраты?» – ціха спытаў Геральт. «Можа, канкурэнты палоўлі? Вы выключаеце магчымасць звычайнай разні?» «Выключаем», – сказаў прынц. «Няма тут ні піратаў, ні канкурэнтаў. А разня не заканчваецца. Але разня не заканчваецца знікненнем усіх да аднаго. Не, Геральт, Зелест мае рацыю, гэта марская пачвара і больш ніхто. Цяпер усе баяцца ісці ў мора, нават на блізкія і цалкам разведаныя ўчасткі. Людзей ахапіў жах, і порт паралізаваны. Нават когі і галеры стаяць на прыколе. Разумееш, вядзьмару? Разумею, кінуў Геральт. Хто пакажа мне тое месца? Ха, Аглафал забарабаніў пальцамі па стале. Мне падабаецца, вось гэта па-вядзьмарску, адразу да справы, без лішнай балбатні. Люблю такое. Я ж табе казаў, Дроўхард, галодны вядзьмар, добры вядзьмар. А калі б не твой музыкальны таварыш, Геральт, ты сёння зноў пайшоў бы спаць без вячэры. Ну што, добрыя ў мяне інфарматары? Дроўхард апусціў галаву. Зелест спыніў нерухомы позірк на чымсьці перад сабою. «Хто мне пакажа тое месца?» – паўтарыў Геральт, холадна гледзячы на Аглафала. «Зелест, прынц перастаў усміхацца. Зелест пакажа табе іклы цмока і дарогу да іх. Калі возьмешся за работу?» «З самай раніцы. Будьце на прыстані, пане Зелест». «Добра, пане вядзьмару». «Цудоўна». Прынц пацёў рукі і зноў кпліва усміхнуўся. «Геральт, я спадзяюся, з пачварай у цябе атрымаецца лепей, чым са Шээнас». «Вельмі спадзяюся. А, і яшчэ адно. Я забараняю распускаць чуткі пра ўсё гэта. Большай панікі, чым тая, што вісіць у мяне на карку, мне не трэба. Ты зразумеў, Дроўхард? Заікнешся пра гэта?» Язык загадаю вырваць. «Зразумеў, уладару». «Добра», – Аглафал устаў. «То я пайду, каб не перашкаджаць святу і не правакаваць плётак. Да пабачэння, Дроўхард. Перадай маладым мае найлепшыя пажаданні». «Дзякую, уладару». Седзячы на зэдліку ў цесным коле слухачоў, Эйсі Давін спявала тужлівую меладычную баладу пра няшчасны лёс пакінутай каханкі. Казялец абапёрся аб слуп і мармытаў нешта сабе пад нос, лічачы на пальцах такты і склады. «Ну што?» – спытаў трубадур. «Здабыў работу?» «Здабыў». Вядзьмар прамаўчаў пра дэталі, якія барда, зрэшты, і не цікавілі.
А я табе казаў, што нюхам чую непрыемнасці і грошы. Добра, вельмі добра. Я зараблю, ты заробіш. Будзе на што пагуляць. Паедзем у Цыдарыс, акурат на збор вінаграду паспеем. А цяпер выбачаюся, адыду на хвілінку. Я там на лаве прыглядзеў сабе нешта цікавае. Геральт прасачыў вачыма позірк трубадура, але апроч 15 дзяўчат з раскрытымі ратамі не заўважыў нічога цікавага. Казялец абцягнуў кунтуш, ссунуў капялюшык на правае вуха і парысіў да лавы. Ён спрытна абышоў з фланга матрон, што сцераглі паненак, і па сваёй завядзёнцы пачаў заўзята лыбіцца. Эйсі Давін даспявала баладу, за што атрымала апладысменты, маленькі мяшэчак і вялікі букет прыгожых, хоць і падвялых хрызантэм. Вядзьмар блукаў сярод гасцей, чакаючы магчымасці ўрэшце сесці за стол, застаўлены ежай, і з тугой праводзіў позіркам марынаваных селядцоў, галубцы, запечаныя трасковыя галовы, катлеты з бараніны, разарваныя на часткі каўбасы і каплуноў, вэнджанага ласося і свіны кумпяк, якія знікалі да роспачы хутка. Вэнджанага ласося я б з'еў. На вялікае гора за сталом не было вольных месцаў. Паненкі і матроны, трохі ажыўшы, абляпілі казяльца і піскліва патрабавалі выступу. Казялец няшчыра усміхаўся і адгаворваўся сціпласцю, не вельмі пераканаўча. Задушыўшы ў сабе збянтэжанасць, Геральт ужыў сілу і амаль праціснуўся да стала. Пажылы ягамосць, ад якога патыхала воцатам, вызваліў месца на дзіва ахвотна і ветліва, ледзь не спіхнуўшы з лаўкі суседзяў. Геральт, не марудзячы, наваліўся на ежу і ў момант спустошыў адзіную міску, да якой мог дацягнуцца. Воцатны ягамосць тут жа падсунуў яму наступную. На знак удзячнасці Геральт уважліва выслухаў доўгую тыраду ягамосця праз сённяшнія часы і сённяшнюю моладзь. Суразмоўца упарта называў свабоду нораваў маральным нятрыманнем, таму Геральту было цяжкавата захоўваць сур'ёзнасць. Эйсі стаяла адна ля сцяны пад амялой. Ці амяла? Я не ведаю, што такое амяла. Настройваючы лютню. Вядзьмар убачыў, як да яе падышоў юнак у парчовым прыталеным каптане і штосьці сказаў, нявыразна усміхаючыся. Эйсі зірнула на юнака і злёгку крывячы прыгожыя вусны кінула некалькі слоў у адказ. Юнак згорбіўся і паспешліва адышоў, а яго вушы, чырвоныя як рубіны, яшчэ доўга гарэлі ў паўзмроку. Гнюснасць, ганьба і сарамата, працягваў воцатны ягамосць. Вакол адно суцэльнае нятрыманне, пане. Сапраўды, няўпэўнена падтакнуў Геральт, выціраючы талерку хлебам. Пачцівыя пані, пачцівыя васманы, прашу цішыні, гучна сказаў Дроўхард, выходзячы на сярэдзіну залы. Слаўны маэстр Казялец, хоць крыху захварэўшы і стаміўшыся, заспявае нам зараз знакамітую баладу пра каралеву Мэрыэн і чорнага крумкача. І спяваць тое будзе на гарачую просьбу панны Віверкі, млынаровай дачкі, якой, як ён сказаў, не можа адмовіць. Панна Віверка, адна з самых непрывабных дзяўчат на лаве, папрыгажэла ў імгненне вока. Выбухнулі крыкі і воплескі, якія выклікалі чарговае нятрыманне ў воцатнага ягамосця. Казялец дачакаўся, пакуль павісла поўная цішыня, сыграў на лютні эфектны уступ і пачаў спяваць, не адрываючы позірку ад панны Віверкі, што прыгажэла з кожнай новай страфой. Што тут спрачацца, падумаў Геральт. Гэты сукін сын дзейнічае лепш, чым чарадзейскія крэмы і алеі, якія Йеннефер прадае ў сваёй крамцы ў Венгербергу. Тут ён заўважыў, што Эйсі слізгае за спінамі слухачоў казельца, якія збіліся ў паўкола, і ціхенька знікае за дзвярыма на тэрасу. Падпарадкоўваючыся незразумеламу імпульсу, Геральт спрытна вылез з-за стала і пайшоў за ёю. Нахіліўшыся, абапёршыся аб парэнчы на сцілу і ўцягнуўшы галаву ў худыя плечы, яна стаяла і ўглядалася ў партовыя агні і рыбізну хваль, што зіхацелі ў святле месяца. Пад нагою Геральта рыпнула дошка, і Эйсі выпрасталася.
Перапрашаю, я не хацеў перашкаджаць, напружана прамовіў ён, чакаючы, што яна зноў скрывіць вусны, як таму парчоваму юнаку. Ты мне не перашкаджаеш, адказала яна і, усміхнуўшыся, адкінула пасму з вока. Я шукаю тут не зацішку, а свежага паветра. Цябе таксама дапяклі дым і задуха? Крыху, але яшчэ больш мяне дапякло ўсведамленне, што я цябе абразіў, і я прыйшоў выбачыцца, Эсі, і паспрабаваць вярнуць надзею на прыемную размову. Гэта мне трэба выбачацца, сказала яна, упіраючыся рукамі ў парэнчы. Я занадта востра адрэагавала. Я заўсёды востра рэагую, не ўмею стрымлівацца. Прабач і дай мне другі шанс на размову. Ён падышоў і стаў побач. І адчуў цяпло, што ішло ад яе, і лёгкі водар вербены. Ён любіў гэты водар, хаця водар вербены не быў водарам бэзу і агрэсту. З чым у цябе асацыюецца мора, Геральт? Знянацку спытала Эсі. З неспакоем, адказаў ён, амаль не раздумваючы. Цікава, а выглядаеш такім спакойным і стрыманым? Я ж не сказаў, што адчуваю спакой. Ты пытала пра асацыяцыі. Асацыяцыі, адлюстраванне душы. Я крыху ў гэтым разбіраюся, я ж паэтка. А ў цябе, Эсі, мора з чым асацыюецца? Хутка спытаў ён, каб пакласці канец мудраванням пра неспакой, які ён усё ж адчуваў. З вечным рухам, адказала яна, памаўчаўшы. З вечным рухам, адказала яна, памаўчаўшы, з пераменлівасцю і з загадкай, з таямніцай, з тым, чаго я не спасцігаю і што магла б апісаць сотнямі спосабаў, у сотнях вершаў, і не дайсці да сутнасці, да сэнсу, так відаць з гэтым. Паміж іншым, прамовіў ён, адчуваючы, што вербена дзейнічае на яго ўсё мацней. Тое, што ты адчуваеш, таксама неспакой, а выглядаеш такой спакойнай і стрыманай. Яна павярнулася да яго, адкінула залатую пасму і зірнула на вядзьмара сваімі цудоўнымі вачыма. Я неспакойная і нястрыманая. Гэта здарылася раптоўна і абсалютна нечакана. Ён хацеў толькі дакрануцца, лёгка дакрануцца да плячэй Эсі, але чамусьці моцна абхапіў далонямі тонкую талію і хутка, але не рэзка, прыцягнуў яе да сябе. І яшчэ бліжэй, пакуль нечакана не адчуў дотык яе цела, а кроўня зашумела ў вушшу. Эсі раптам застыла, напружылася, адхілілася, уперлася рукамі ў яго далоні, моцна, нібыта хацела дарваць, скінуць яго рукі з таліі, але замест гэтага сціснула іх пальцамі. Нахіліла галаву наперад, раскрыла вусны, завагалася. Навошта ты? Прошептала яна. Яе вока было шырока расплюшчанае, пасма упала на шчаку. Ён спакойна і павольна схіліў галаву, наблізіў свой твар да яе, і яны раптам адным хуткім рухам злілі вусны ў пацалунку. Але нават пасля гэтага Эсі не адпусціла яго далоняў, што ляжалі на яе таліі, і па-ранейшаму моцна выгінала спіну, унікаючы сутыкнення цел. І застыўшы ў такой позе, яны павольна закружыліся, нібы танцуючы. Яна цалавала яго ахвотна і ўмела, і доўга. А потым спрытна і лёгка вызвалілася з яго рук, адвярнулася і зноў абаперлася аб парэнчы, уцягнуўшы галаву ў плечы. Геральт нечакана адчуў сябе жахлівым, нечуваным ідыётам. І гэтае адчуванне не дало яму падысці да яе і абняць яе згорбленыя плечы. «Навошта?» – холодна спытала Эсі, не паварочваючыся. «Навошта ты гэта зрабіў?» Яна зірнула на яго краем вока, і вядзьмар раптам зразумеў, што памыліўся. Раптам прыйшло веданне, што фальш, мана, крывадушнасць і бравада завядуць яго проста ў багну, дзе паміж ім і прорвай будзе толькі тонкі прухкі слой траў і імхоў, якія ў любы момант могуць праваліцца, лопнуць, парвацца. «Навошта?» – паўтарыла яна. Ён не адказаў. «Шукаеш жанчыну на гэтую ноч?» Ён не адказаў. Эсі павольна павярнулася і кранула яго плячо. «Давай вяртацца», – расслаблена сказала яна, але гэтая расслабленасць яго не падманула. Ён адчуваў яе напятасць. «Не глядзі ты так, нічога не здарылася. А тое, што я не шукаю мужчыны на гэтую ноч, не твая віна, праўда ж, Эсі? Вяртаемся, Геральт. Казелец ужо 3 разы на біс спяваў. Мая чарга. Хадзем, заспяваю». Яна дзіўна паглядзела на яго і здзьмухнула пасму з вока. «Заспяваю для цябе».
Фух, ну што, давайте мы на гэтым скончым, так ужо амаль гадзіна. Працягнем у наступны раз. У нас яшчэ шмат што чытаць. Так. Дзякуй усім, хто далучыўся. Побачымся, ну а пакуль добранач. Добранач.